Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма сённяшняй размовы – немарная вера. У дабравесці паводле Яна мы чытаем гісторыю пра смерць Лазара. Яго сястра сустракае Ісуса Хрыста. Яны гутараць, і Ісус кажа ёй: «Я у васкрэсенне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі і памрэ, ажыве. І кожны, хто жыве і верыць у мяне, не памрэ вавекі. Ці верыш у гэта?» Штогод на Вялікдзень мы сустракаем аднаго словамі «Хрыстос уваскрос» і адказваем «Сапраўды уваскрос». Калі яны ад сэрца, гэта не марная вера. Мы святкуем уваскрэсенне Хрыста 52 разы ў год. Усе 365 дзён. Кожны дзень пасля пакаяння. Мы верым у лепшае сучаснае і будучае з Хрыстом. А пачалося ўсё з пустой грабніцы. У васкрэсенне Хрыста жыццё і ўсё, што звязана з Богам, гэта перамога святла над цемрай. На памяць прыходзіць малітва Данііла. І сказаў Данііл: «Няхай будзе дабраславёна імя Господа ад веку і да веку, бо ў яго мудрасці сіла. Ён мяняе часіны і поры, скідае цароў і ставіць цароў, дае мудрасць мудрым і спазнанне разумным. Ён адкрывае глыбокае і схаванае, ведае, што ў мораку і святло жыве з ім». Святло жыве з ім, дакладна і глыбока. А калі б вам, сябры, трэба было распавесці пра Господа, які ўваскрос, з чаго б вы пачалі? Евангеліст Ян зрабіў гэта так. На пачатку было слова, і слова было ў Бога, і слова было Богам. Яно было на пачатку ў Бога. Усё праз яго пачалося, і без яго нішто не пачалося з таго, што пачало быць. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей. І святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Калі чытаеш гэтыя словы, то думаеш, што Бог жыццё і крыніца жыцця. Нам, людзям, даводзіцца думаць пра жыццё. Чалавек як аўтамабіль, малады як машына з салона. Радуйся, толькі паліва залівай. Старэйшы – аўто з прабегам, хваробы, лекі. У такія імгненні думкі пра смерць і ўваскрэсенне вельмі актуальныя. За некалькі дзён да Велікадня адна пажылая верніца з нашай царквы сказала, што ўжо жадае дадому. «Вось бы памерці на Вялікдзень», – сказала яна мне. «Вы збіраецеся ў царкву, а тут паведамленне: я адышла ў вечнасць». Я засмуціўся і ўзрадаваўся адначасова. Балюча, таму што гэта рэальнасць жыцця, радасна, што чалавек не баіцца паміраць. Таму што веруючы чалавек думае пра сапраўднае жыццё. Апостал Павел, напрыклад, пісаў: «Для мяне Хрыстос – жыццё, а смерць – набыццё». Ён казаў, што ў Хрысце здабыў і што здабудзе. Гутарка пра сучаснае і будучае, яна заўсёды актуальная. Мне на памяць прыходзяць две гісторыі. Пра Лазара з дабравесця паводле Яна, 11 раздзел, і Лазара з дабравесця паводле Лукі, 16 раздзел. Розныя людзі, фантастычныя гісторыі. Евангеліст Ян распавядае, што памірае сябар Ісуса, Лазар. Пахаванне, грабніца. Прайшло 4 дня, і Хрыстос уваскрашае яго. Ніхто не надзеяўся. Родныя ведалі, што Ісус мог не дапусціць смерці, але не спадзяваліся, што Ён уваскрэсіць памерлага. Асабліва, калі ўбачылі яго слёзы. Я ўяўляю іх уздых шкадавання, плача, ну ўсё. Мабыць, яны праслухалі словы «Я уваскрэсенне і жыццё». Евангеліст Лука распавядае пра жабрака на імя Лазар. Жыццё – штоднёвая патрэба. Сабакі лепш сілкаваліся, чым ён.
Смерць спыніла пакуты, і пачалося новае жыццё. Вечнае, без болю і голаду. Христос распавядае, што гэты вернік апынуўся ў кампаніі Аўраама. Чытаючы гісторыю, мы разумеем, што ён выконваў закон Майсея, і яго сэрца прыналежала Господу. Даволі часта думаю пра тое, што мы жывем і паміраем, мы паміраем і жывем. Жыццё без надзеі, смерць без надзеі. Жыццё з надзеі, смерць з надзеі. У Бібліі дрэва – гэта знак жыцця. Дрэва можа быць сухім, мёртвым ці жывым, квітнеючым. Але я думаю, што лепшым сімвалам жыцця з'яўляецца Христос. Яго пустая грабніца сведчыць пра тое, што ён заўсёды жывы. Дзякуючы яму, смерць – гэта толькі пачатак, прадмова да вечнасці. Цікава, што імя Лазар перакладаецца «Бог мне дапамог». Тое, што мне і вам патрэбна дапамога, гэта відавочна. Ці разумеем мы, што нам патрэбна дапамога менавіта Господа? Прыгадайце словы Яна. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей, і святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Тут ёсць некалькі важных думак. Бог – святло. Бог – святло для людзей. Бог – святло, якое мацней за цемру. А чалавек? Чалавек – цемра па сутнасці, цемра перад Богам, цемра, якая супрацівіцца Господу. Насамрэч, цемры няма шансаў перамагчы святло. І святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго, піша Ян. Хрысціянства стала святлом для цывілізацыі. Пісанне застаецца святлом для жыцця. Царква – святло для грамадства. Бог – святло для сэрца. Прыгадваю юнацкія гады, канікулы ў вёсцы. Аднойчы, позна вечарам, ішоў да бабулінай хаты. Ліхтары былі ўсталяваныя толькі на цэнтральнай вуліцы. Тэлефонаў не было, кішэневы ліхтарык не ўзяў. Мне здавалася, што цемру можна пакратаць. Арыянцірам было святло ў акенцы дзядулінага дома. Ён прабіваўся сярод цемры і для мяне заставаўся святлом надзеі. І святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Зноў нагадваем мы словы Яна. Даследчыкі кажуць, што гэты верш – евангельская вестка. Святло урываецца ў царства цемры. Наваколле, у якім мы жывем, хваравіта скрыўленае. Так пісаў Павел філіпійцам. Евангелие не толькі выпраўляе сэрцы, але і ўваскрашае духоўна мёртвых. У пасланні да Ефесянаў 2:1-5 мы чытаем «І вас, мёртвых, ажыватварыў». Святло мацней за цемру, нягледзячы на супраціў. Д'ябал такі ж рэальны, як і Бог. Дзе дзейнічае Господ, там варочае і д'ябал. Вядома, хлусня дорага каштуе для сэрца, розуму, жыцця, але праўда даражэй. Пётр пісаў: «Цверазейце, чувайце, бо супраціўнік ваш д'ябал ходзіць як рыклівы леў, шукаючы каго праглынуць. Ён прыкідваецца львом, таму што ёсць адзіны леў, і ён з калена Юды». Вось чаму нам патрэбна цвёрдая вера ў святло жывога Хрыста. Святло перамагае. Мая гісторыя барацьбы пачалася, калі мне было 16 гадоў. Яна адбывалася на працягу ўсяго чытання Бібліі. Вандраванне было доўгім, ад кнігі быцця, стары запавет, да кнігі адкрыцця, новы запавет. Святло ісціны выявіла маю грэшнасць. Страх перад Богам апынуўся мацней за любоў да грэху. Я пакаяўся. Сёння я разумею, што калі пашыраецца наша сэрца для Господа, у цемры няма шансаў. Пра гэта пісаў Білі Грэм. Я аптыміст, таму што дачытаў Біблію да канца. І святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Гэтыя словы усяляюць надзею. А як інакш? Грабніца пустая, Бог жывы. Христос уваскрэс з мёртвых, першыня з памерлых. Так пісаў Павел. Сам жа Бог Ісус сказаў: «Я святло свету. Хто пойдзе следам за мною, той не будзе блукаць у цемры, а будзе мець святло жыцця». Чытаю і думаю, значыцца, моя вера не марная, а ваша?
советы твои безграничной любви, что меня к совершенству влекут. В благодатной крови очищение яви от грехов, что мне душу гнетут. Верю я, ты омоешь меня, Дух твой радости мир мне несет. Верю я, твоя кровь оживит меня вновь, истекая с голгофских высот. Верю я, ты омоешь меня, Дух твой радости мир мне несет. Верю я, твоя кровь оживит меня вновь, истекая с голгофских высот. Опустила твоя, как живая струя, истечет на меня с высоты. Оживи ты меня, дай мне жить для тебя, будь уделом и светом ты мне. Верю я, ты омоешь меня, Дух твой радости мир мне несет. Верю я, твоя кровь оживит меня вновь, истекая с голгофских высот. О, Спаситель, к тебе прибегаю в мольбе, чтоб очистил ты душу мою. Дай тебе все отдать, от злобы, чтоб бежать, быть послушным тебе я молю. Верю я, ты омоешь меня, Дух твой радости мир мне несет. Верю я, твоя кровь оживит меня вновь, истекая с голгофских высот. Будь покровом ты мне от земной суеты, чтоб я сердце тебе мог отдать. Дай мне силы, молю, познать волю твою, в совершенстве твоем возрастать. Верю я, ты омоешь меня, Дух твой радости мир мне несет. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.